Змітрок Бядуля, беларускі паэт і празаік, мовазнаўца. Змітрок Бядуля нарадзіўся 23 красавіка 1886 года ў вёсцы Пасадзец Лагойскага раёна Мінскай вобласці у сям'і арандатара. Бацькі аддалі хлопчыка вучыцца ў пачатковую школу, а пазней у семінарыю. Ён працаваў хатнім настаўнікам, а з 1902 года канторшчыкам на лесараспрацоўках. У 1912 годзе разам з Янкам Купалам працаваў у газеце «Наша Ніва». Апавяданні, напісаныя Змітраком Бядуляй у тыя гады, сталі класікай беларускай літаратуры. У 1913 годзе ў Пецярбургу у выдавецтве «Загляне сонца і ў наша аконца» выйшаў яго зборнік лірычных імпрэсій «Абразкі». У большасці сваіх імпрэсій пісьменнік звяртаўся да прыроды, імкнуўся супрацьпаставіць убогаму вясковаму жыццю яе вечна маладую, зменлівую прыгажосць. Сапраўднай класікай у гісторыі беларускай літаратуры сталі апавяданні «Пяць лыжак заціркі», «Маладыя дрывасекі», «На каляды к сыну», «Велікодныя яйкі» і «Летапісцы». У 1915 годзе Змітрок Бядуля вымушаны быў пераехаць у Мінск. Пачалася Першая сусветная вайна. І Бядуля уладкаваўся ў беларускае таварыства дапамогі пацярпелым ад вайны. Зняў кватэру, дзе на 2 гады прытуліў Максіма Богдановича. З 1919 года працаваў у газеце «Савецкая Беларусь» і іншых газетах. Быў рэдактарам дзіцячага часопіса «Зоркі», грамадска-палітычнага і літаратурнага часопіса «Беларускае жыццё». У 1923 годзе выйшла першая кніга апавяданняў Змітрака Бядулі «На зачараваных гонях». У гэтых апавяданнях пісьменнік малюе тагачаснае цяжкае вясковае жыццё, часта без надзеі на будучае. Адметнай з'явай стала аповесць Бядулі «Салавей», напісаная ў 1927 годзе і прысвечаная мінуўшчыне, часам прыгоннага права. Гэта цікавы, казачна-прыгодніцкі і рамантычны твор, падобнага ў беларускай літаратуры адшукаць цяжка. Па матывах аповесці быў пастаўлены балет «Салавей». У 1941 годзе Змітрок Бядуля па пачатку Вялікай айчыннай вайны апыніўся ў Саратаўскай вобласці, дзе нарэшце злучыўся з сям'ёй, якая з'ехала раней. Здароўе падводзіла, і ў 1941 годзе ва Ўральску падчас аднаго з пераездаў, даганяючы цягнік, Змітрок Бядуля памёр ад інфаркту. У аграгарадку Даўгінага Вілейскага раёна Мінскай вобласці на адным з перакрыжаванняў вёскі ў гонар пісьменніка устаноўлены памятны знак. Імя Змітрака Бядулі носяць плошча ў Мінску і вуліцы ў Віцебску, Жабінцы, Маладзечна. Да 125-годдзя пісьменніка беларускае паштовае ведамства выпусціла марку з выявай Змітрака Бядулі. Чытайце Бядулю, бо голас сэрца не ўмірае.